Паганство это, конечно ж, ніякая не рэлігія. Твар ёсць і твара няма ў жанчыны. Што рабіць? Кожнае адкрыццё выставы это быў гром, маланкі, навальніца, ўсё па поўнай праграме. Ужо здарыўся гэты злом ці яшчэ ёсць ездзіць куды і што здымаць, вось як ты думаеш? Да, это быў такі шок. Ничего, вы не сфоткаем в целой вёске? Всё? Да? Пусто. Навошта мастацтва вы робіце зараз? Усім прывітанне, гэта чарговы падкаст «Нататнік бай». Сёння мы ў гасцях у беларускай вёсачцы разам з вядомым фатографам Андрэем Лянкевічам і будзем размаўляць пра паганства, і не толькі пра паганства, і пра паганства не ў наўпроставым выглядзе як паганства. Ну, я думаю, што вы ўсё самі зразумееце. Прывітанне, Андрэй. Добрый дзень. Я хацеў адразу і сказаць, што спытаць у цябе пра вось гэты альбом паганства. Наогул трэба адзначыць, што гэта паганства не як рэлігія, то бок ты увесь час гэта збіраў тое, што захавалі беларусы з старажытных часоў і захавалі гэта ў сучаснасці сярод сваіх нейкіх вераванняў. Я правільна зразумеў вось сутнасць ці не? Ну, мне падаецца, што паганство это, конечно ж, ніякая не рэлігія, таму што там няма інстытутаў, начальнікаў і так далее, і так далее. Это, конечно, ніякі не інстытут. Гэта як буддызм. Буддызм, в прынцыпе, лічыцца, конечно ж, рэлігіяй, але гэта не рэлігія в нашым разуменні хрысціянскім. Тое ж самае з паганствам. Гэта проста светапогляд. Гэта тое, як ты ставішся да навакольнага асяроддзя, як да прыроды, да духаў продкаў, да традыцый, як ты і вот для мяне, відаць, самае галоўнае в гэтым не дамінуючая роля чалавека у стасунках з прыродай, а баланс і разуменне, што ты частка гэтага. І таму ёсць, напрыклад, у разуменні хрысціянскім богі, з якімі ты дамаўляешся пра тое, каб было ладна ў хаце, каб быў ураджай, каб быў дождж, так далей, так далей. То бок гэта сістэма, канешне, вартасцей і сістэма, па якой ты функцыянуеш з павагай. Вот гэта, відаць, самае важнае, з павагай, няхай будзе прырода. І ў мяне пытанне, гэта ўсё пачыналася даўно, я думаю, больш 10 гадоў таму, правильно? Ну, на жаль, яшчэ далей. Таму што кніжка толькі выйшла, мне здаецца, у 9-м годзе. Так. Таму это уже 15. Ага. Кніга рабілася год, гэта 16. Я чытаў, што 3 гады ты ездзіў. А 3 гады я ездзіў, то мы атрымоўваем 19. І 19. Гэта таму это велізарны працэс быў. Карацей, 19 гадоў таму. Мне цікава, наогул, чаму ты вырашыў? Вось колькі табе наогул было тады гадоў, і ты такі, ну, так, ну, вось зараз уже можна ехаць здымаць паганства, не здымаць нават назву вось гэтыя. Што гэта? Што для цябе гэта было? Для мяне это было сустрэча з, на жаль, памёрлым сёлета велізарным фатографам, які быў амаль ва ўсіх вёсках Беларусі, Анатоліем Клішчуком, у якога, дарэчы, мыш жыла ў машыне, каб вы разумелі, наколькі ты чалавек увесь час быў у дарозе. Яна жыла там, што? І калі як ён зразумеў, што яна там жыве, таму што ён еў семкі, калі ездзіў. І вот семкі пачалі прападаць, і ён... Вот этот чалавек дарога, якого ведалі, відаць, ва ўсіх цэрквах, вёсках, святах, проста ўсіх мясцінах Беларусі. Так вось, і калісьці я пабачыў вокладку газеты «Звязда», дзе Анатоль працаваў, дзе было сфотаграфаванае жаніцьба Коміна у бабы Каці ў хаце. І калі я прачытаў, што гэтаму абраду не 1000, не 2, а магчыма 4 ці 5 тысяч гадоў, у мне, канешне ж, як у чалавека з хрысціянскай традыцыі, трошкі было шок культурны. Таму што ты бачыш нешта, што было да пачатку той гісторыі, да, гісторыі, такой вялікай гісторыі, у тваім разуменні. Аказваецца, да гэтага яшчэ 1000 гадоў на Беларусі існавалі пэўныя вот традыцыі, якія зараз можна пабачыць. І, канешне ж, мне захацелася паехаць і паглядзець на это. Для сябе. Просто вот як журналіст, так, да, просто пафотаграфаваць, прынесці рэпартаж, надрукаваць его. Ну і все. І пасля гэтага, канешне ж, панеслася. Таму што калі ты трапляеш у свет бабы Каці, калі ты бачыш яе хату, трапляеш яе спевы, абдыманкі,
Мгм. расповеды. Это одна речь. Другая речь — это, конечно же, моя семья. Я думаю, что мы тут добра размяліся і паразмаўлялі пра розныя светапогляды. Моя бабуля варажбіла, моя бабуля распавядала, што вот бачыш, мы не закрылі сёння хлеў. І што значыць? Правільна, у каровы няма малака. Чаму? Таму што суседка хто? Правільна, вядзьмарка. Яна што? Ператварылася ў жабу, прыйшла і выпіла малако. І калі ты расцеш у гэтым свеце, то, конечно, вот у тебя есть і такая оптыка глядзець на падзеі вакол цябе. І во мне это, конечно ж, просто вельмі моцна зрэзанавала. Пасля, калі я пачаў чытаць, знаёміцца з традыцыйнай аўтэнтычнай беларускай культурай, напрыклад, мне выклікаў культурніцкі шок, што старажытныя беларускія спевы, яны маюць такі самы рытм, які мае рытм, напрыклад, калі б'ецца сэрца альбо сціскаецца, расціскаюцца, напрыклад, ныркі. То бок, беларускія спевы аўтэнтычныя, яны уводзяць у транс так же сама, як афрыканскія рытмічныя паўтарэнні адно і таго ж. І вот калі ты это даведваешся, читаешь, то, конечно, тебе это, мягко кажучи, шокуе. И хочется ісці в гэта. И ты поглыбляешься. А пасля выбираешь визуальную мову, каб распавесці про той свет. И тут шчыра я скажу, конечно же, про той свет, какого нема. Потому что вся эта фотография — это обман. Калі вы приедете, вы не убачите всего, что есть в книжке. Ну, потому что вы бачите каляровый свет, тут черно-белый свет. Так, добра. И калі вы глядите книжные фотоздымки, ніхто не может сказать, в які час они были зроблены. Вот 10 годов тому, 5 годов тому, 100 годов тому. Только на 2 фотоздымках есть электричные слупы. Больше ніяких прикмет часу там нема. Это так само был такі свядомы выклік для мяне. Просто прибрать час, и тому черно-белое. Але еще там трошки далей есть такі знакаміты беларускі фотограф Ігор Бышнеў, які фотографуе прыроду. І збольшого з документальныя фільмы здымае, жыве у Чырвоным бары, і там вот... Але, конечно, есть по всем свеце, здымае фантастычнае документальнае кіно пра жывёл. Ён калісьці падарыў мне Кіеў, сярэднефарматную камеру. І вот тады для мяне таксама все склалася, я зразумеў, якой візуальнай мовай буду распавядаць эту гісторыю. Чаму? Таму што Кіеў — это, конечно ж, не Кіеў, а это з трафейнай фабрыкі нямецкай зробленая камера, але якасць трошкі была, мягка кажучы, іншая. Але в маім праекце это было тое, што я шукаў. Таму што это было вот такая баланс з тым светом, про які я хацеў расказваць. Ён быў дзірявы, стужкі засвечваліся, траплялі такія просто фантастычныя, і эту кніжкі можна пабачыць, такія, як святло ідзе просто рассекае, некія ідуць у цемень часткі, да? Некія падсвечваюцца. То бок ніколі не было прадказальна, які будзе вынік. Я спачатку спрабаваў ізалентай просто закручваць камеру, а пасля стала зразумела, не-не-не, я іду в правильном працэсе, все супер. І найвялікшым, відаць, для мяне кампліментам было, калі я такі супер лянівы чалавек, таму я займаюся вот фатаграфіяй, тому што я націскаю, і са стужкамі тое ж самае. Я ніколі не праяўляў стужкі, ніколі не друкаваў фоткі. Ну, не, окей, один раз. Ну, было, да, я просто даведаўся, як это, зразумеў, наколькі это цяжка, і больш не рабіў. Так вось, я все эти стужкі аддаваў на праяўку сканавання в сервісе. І там на пэўным моманце выйшаў хлопец, который сканаваў і сказаў: слухай, ты можешь просто нормально патлумачыць, что там у тебя, что ты вообще фоткаешь, просто что это за хрень такая там у тебя. І для мяне тады вот таксама это было зразумела, что окей, супер, это тое, что я хочу. Тое, что ты хочаш, каб ніхто не зразумеў, што гэта? Ну, я жартую, конечно ж, але это было... что это не в лоб, что это не звычайная документация этих всех баянов, горелки, спевов, конь, да, с возом и так далее, и так далее. Конечно ж, не. И тому я и кажу, что это подман, свядомы, тому что мне хотелось распавесці про той свет, которого уже нема. Да? Был момент, калі я убачыў, як вот эта паганская, можно сказать, культура заменяется христианством.
Это, дарэчы, было у вёскі Залатуха, дзе адзінай вёскі на Беларусі ёсць перанос свячы. Такі абрад. Канечне, быў перанос агня. Агонь ахоўваў цэлы год. Адно, не ведаю, хату няхай будзе перад гэтым, канечне, не хату, пасля яго пераносілі ў іншую хату, і вёска выглядае ў гэты момант проста неверагодна. Даматканымі рушнікамі расцелена з адной хаты да другой, там, не ведаю, 300-400 метраў. Паверх гэтых рушнікоў свежыя жывыя кветкі пакладзены. І ты просто бачыш это і просто не верыш. І вось, я вот кажу пра гэты момант, калі я бачу, як змяняецца адна культура другой. Мы чакалі бацюшку, канешне, таму што разам са свечу пераносіць ікону. Приехал батюшка, з ім приехала матушка, приехали з хора мясцовага. І вот пачалася эта сама дзея, перанос. І матушка пачала спяваць вот, царкоўныя спевы. Але праз, не ведаю, 10 хвілін, 5 хвілін мясцовыя бабулі, якія ведалі, якія трэба сакральныя песні спяваць, просто вступілі. І все. Яны спявалі тое, што мусіць быць у гэты момант. І гэта было просто вельмі моцна, таму што все чакалі, калі прыедзе бацюшка, без яго не пачыналі. Але калі пачалася дзея, людзі ведалі, што менавіта яшчэ трэба рабіць. Якая песня мусіць быць спявана падчас этого пераносу. И это, конечно же, были сакральные эти песни менавіта гэтага обряда. Зараз этого няма. Я вот бачу відэа з музея у Ветцы? У Ветцы. Ага. Яны дакументуюць. Круто, што яны ездзяць. Конечно, нет, там все. Зараз это абсолютно хрысціянскі абрад, традыцыя. Все падпарадкавана. Але я застаў той момант. Конечно, шкада, што я тады не рабіў відэо, таму што это было бы просто, ну, для мяне, па крайней мере, это был просто фантастычны момант. Вот этой змены парадыгму. А колькі тебе наогул было гадоў? Вось я спытаў. Это надо полічыць. Просто цікава. Колькі мы там налічылі? 19? 19 гадоў, так. То бок. Минус. Калі ты задумаўся про такое, мне цікава. 20, сколько там? Типа 24. Угу. Ну, это не про мои философские здольности. Я ж радыёфізік по адукацыі, эканаміст. Это про тое, што я заўсёды бяруся за такія тэмы, якія ідуць изнутры, якія мяне просто сапраўды хвалююць, і у меня ёсць унутры патрэба разабрацца, распавесці, самому сабе адказаць на пытанне. І тут было одно з такіх вельмі простых пытанняў, увогуле про Беларусь, потому что я з каталіцкай польскай сям'і, з таго боку, да, з гародні, і я не бачыў ні адной традыцыі ў сябе на вёсцы, дарэчы. Вот там у вёскі ліхачы, нават этого самого, там нічога не святкавалі. Вот бабуля только вот про это такія базовыя свае рэчы, варажбіты і жабы, это і все. Дарэчы, моя мамуля да гэтага, ну, зараз-то я не ведаю, вот уже не жыву, разумею. Але я памятаю, што всё дзяцінства это бедныя жабы, которые траплялі на гародзе, все, ім хана. Ну, вот это, которые земляные так, такие. Ну, так. все хана просто. Их, ну, вот их покидали, они просто, памятаю, ведро и все, трындос. То бок это и шло далей. Потому что чему? Ну, это ж... Может быть, яна сама. То бок я не бачу, и для меня это было вельмі важно собрать всю эту картину разом. Что такое белорусы? Что это за такие обряды? Колькі их? Оказалось, что шмат. У мяне тады пытанне яшчэ, вось ты казаў пра Анатолія Калышчука, ён сапраўды, мы не так даўно былі ў вёсцы Какорыца якраз, і там нам пра яго распавядалі бабулі, і яны распавядалі такія штукі, типа, нешта ён не тэлефануе і не прыязджае ўжо пару гадоў. Вось, ну то бок, яго нават чакалі ў вёсках, гэта, канешне, таксама шмат аб чым кажа, я таксама сутыкнуўся. Ты вось пра гэта ўсё распавядаў, і ты памятаеш вось момант, калі ты вось ужо вырашыў, што гэта будзе менавіта праект. Гэта было якраз вось падчас першай гэтай экспедыцыі з Анатоліем, калі ты гэта пабачыў. Ці гэта ўсё складвалася ўжо падчас таго, як ты, ну, пачаў збіраць свае самыя, ну, гэтыя фоткі. У цябе быў нейкі ўжо план, як гэта ўсё адбываецца? Ну, вот я уже казаў, што я вельмі ленівы, але з іншага боку вельмі арганізаваны радыёфізіка ўсё ж такі вельмі арганізуе і наладжвае працэсы. І таму я, конечно ж, прыдумаў наступнае. Што я ездзіць, конечно, буду адзін,
Таму што вельмі цяжка. Ты ж шукаеш это 30 дамаўляешся, прыязджаеш раней, каб правесці дзень, каб людзі цябе не заўважалі. Здымаць на стужку — это вельмі павольны працэс. Ага, я так само про гэта З аднаго боку. А з іншага боку, канешне ж, трэба, каб хтосьці зрабіў мапу. І тут мне неверагодна пашчасціла, што Елена Мазюк пагадзілася. І што яна зрабіла? Яна зрабіла не толькі спіс асноўных абрадаў, якія ёсць на Беларусі, але пры гэтым, і што ёсць у кніжцы, яна зрабіла спіс асноўных сакральных прадметаў, пачынаючы там ад валасоў, скрыжавання і так далей, так далей. Скончваючы сляпы музыка, вельмі важны і вобраз, і сімвал Беларусі. Да сакральных камянёў, сакральных жывёл, сакральных раслін і птушак. То бок гэта проста татальная мапа того, можна сказаць, паганскага светапогляду. Все значныя аб'екты і суб'екты. І яна мне это пісала, і все, тады мне пачалася такая, можна сказаць, вельмі простая праца. Мне трэба было зняць і задакументаваць ужо тое, што ў мяне было выпісана. І, конечно, тады я склаў мапу Беларусі, раздрукаваў всю мапу Беларусі, нанёс, што ў гэтым месцы вот гэтыя камяні, гэтыя капішчы, тут такі абрад, тут такі абрад. І калі я ўжо ехаў там, напрыклад, у Залатуху, то па дарозе спыняўся, там было такое месца, дзе было высохшая бяроза. Это, конечно, была девка, которая утекла ў лес. Я уже не памятаю месца. І цікава, што мяне мясцовыя папярэдзілі, што камень не ўсім паказваецца, і это быў той момант, калі ён не паказаўся мне. То бок я безбожнік, думаў, што з паганствам у меня все класна, а вот камень, я прыйшоў на тое месца, у меня была мапа, я ведаў, дзе ён мусіць быць, і ніфіга. Они сказали, ну да, конечно, не всем паказваецца. Я не зняў. Там быў вельмі важны камень. Пачакай, ты яго не зняў у той момант, а потым ты прыязджаў? Не, уже не прыязджаў. Ну, тому што мне папярэдзілі. Я заходзіў у лес, мне паказалі, мапа ёсць. Ну, окей, не паказаўся, значыць, ну, окей, добра. Значыць, не трэба. Таксама пра гэта трошкі пазней паразмаўляем. Але ты вось казаў, што ты адзін ездзіў сам, увесь час і сам ездзіў, так? І як гэта адбывалася дамова з мясцовымі, што вось я у вас пажыву дзень, 2 дні, буду вас здымаць, то бок гэта ж таксама ўварванне ў такую прастору нейкіх людзей, яны яшчэ павінны не проста паказаць, як яны жывуць, а нешта умоўна сакральна сваё. Гэта наколькі гэта было цяжка з імі дамаўляцца? Ну, это, відаць, самае цяжкае в журналістыцы, асабліва в фатаграфіі дакументальнай, але это альбо ёсць, альбо няма. Калі вот этот навык ёсць, і ёсць тое, што я зараз адмовіў у сабе, дарэчы, жыць чужым жыццём, это самае складанае. Калі ты себе прыбіраеш і пакідаеш толькі жыццё твайго героя і жывеш яго ежай, яго там месцам, дзе ён спіць, дзе ён ходзіць прыбіральні, то бок ты просто перанімаеш тотально чужое жыццё. Это непросто. Вот, калі ты на это згоден, і калі ты это умееш рабіць, то тады это не цяжка. Ты просто ведаеш. Вот, я думаю, што як вы, калі вы падарожнічаеце, вы ж заўсёды везеце з сабой там гарэлку, хлеб. Ёсць пэўны набор, як сказаць, дароў, калі вы прыехалі, вы іх мусіце даць. Это першае, а другое, заўсёды ж на вёсцы, это ж традыцыйна все ж такі культура, спрацоўвае падпарадкаванне аўтарытэту. Першае, едзе журналіст, па-другое, ты тэлефануеш і на кагосьці спасылаешся, і это спрацоўвае. Все. А другое, в этих месцах, акрамя Залатухі, дарэчы, там не было ні аднаго журналіста, я был просто в шоке. Никого не было, былі толькі мясцовыя. Адбываецца просто фантастычная дзея. Все приехали спецыяльна, відаць, там з Гомлю, з этих самых з гарадоў побач, цэлымі сем'ямі. І няма ні аднаго журналіста. Вот это я просто не верю, что я один. А звычайна ж прыязджае вялікая колькасць журналістаў. І, в прынцыпе, там людзі больш-менш прызвычайныя, што да, будуць ехаць. І ты просто кажаш, я прыеду 6 раніцы, альбо я прыеду з вечара, хочу там, можна вас на падлозе пераночыць? Ну, конечно, там, і знойдуць ложак, таму што журналісты. Але это такі навык, который не заўсёды... Ну, ён цяжкі, да? Таму што ты просто адмаўляеш сабе в сваіх там патрабаваннях, жаданнях. Але ты зліваешься, это частка прафесійнай дзеі. Ты зліваешься со сваім героем. Дык былі такія моманты, калі адмаўлялі? Вось просто. Нет, конечно. Конечно. Ну, конечно. Ну як? Нет, конечно.
Ну, это немагчыма. Ну, я не сутыкаўся з такой сітуацыяй. Я просто думал, ты жартуеш, ты не жартуеш? Не, То не бок жартую. Кожны раз, калі... Не, я могу сказать, вот калі мы будзем больш глыбока размаўляць пра фотаздымкі інтэр'ераў, вот там, да, в одну хату, в две, со 120, видать, хат, да, в две не потрапіў. А так? И то, потому что я пасля зразумеў, мы приехали з Лескіцем с собакам на чорнай машине у хату, которая просто в некім лесе, в задупе, и мы выходим, бабуля просто босоногая, мы такие: добрый день, можно мы до вас зайдем? Ну, конечно, не. Это зразумела, просто черная машина, два, я бородатый, собака. Ну, короче, это выглядает дико, да? Кто это, что это? Ну да, это была помылка. А пасля это перапрацоўваецца, окей, значит, трэба праваднік, і значит, кожную вандроўку, вялікая падрыхтоўка, знаходзіцца праваднік, складаецца да каго, што аўтарытэт, баба Каця, да, ногой вышыбае дзверы, заходзіш, все сфоткаў, пашоў далей. То бок не спрацавала. Это быў добры досвед. Вот робіш высновы, ідзеш далей. Калі казаць пра вось саму кніжку, атрымліваецца там унутры 10 ці 12. Я ось 10, мне здаецца. 10. Гэта тому, што я год палічу кожны месяц, але там так не. Так, не. там я памятаю, што 10 было, але Да. чомусь сказаў 12. 10 абрадаў, якія ты зняў. І усе фоткі вось саміх бабуль, саміх гэтых яшчэ там частак нечага, гэта ўсё было сфоткана менавіта падчас гэтых абрадаў. Ці Да. ты асобна яшчэ даязджаў і нешта мог даздымаць у гэтых герояў? Не, все аўтэнтычнае, акрамя кусты. И потому что там в вёске куста, там есть, видать, так само пару здымкаў, но это выглядало так себе. Это все-таки было такое, уже больше купали. Ну, типа, весело, по вёске, трохи листья, тары-тары. На фотках это выглядало вельмі дрэнна. Але куста, якую рабілі побач у піянерскім лагеры, там на тэрыторыі стаяла хата перавезена, і бабуля, якая просто была апранута для этой пастаноўкі. І гэты фотаздымак увайшоў у кніжку, потому что выглядаў на фантастычна. Это адзіная такая тотальная маніпуляцыя, якая есть в кніжке. Все астатняе аўтэнтычнае, да, падчас абраду. Але ты так само пра гэта шчыра кажаш, што... Ну да, так а што мяне... Ну, да. Просто мне здаецца, што ёсць вялікая колькасць умоўнасцей, якія нам часта перашкаджаюць жыцці. Что вот типа мы мусим выконваць некае правило, да? Вот так, какое? Так. Чаму? Правило чего? Я ж не кажу, что... Я ж пачынаю расповед про свои фотографии, что я специально выбирал визуальную мову, каб выцягнуть час. Так это уже подман. Квадрат. Так это уже подман. Потому что мы это параўноўваем з чым? Правильно, з нашай галавой. У нас як функцыянуе наш зрок? Ну так. У нас все горизонтально, так, то бок вертикальных кадраў увогуле не існуе. Типа, ну, большасці, да? У большасці у кого два вокі. Звычайна два. Пасля мы все ж таки бачым каляровыя. Тут чорна-белы. То бок это просто про это увесь час, а мне здаецца, увогуле не кажется, что фотография — тэхналагічнае мастацтва. Яно тотально залежыць ад тэхналогіі. Вот зараз, да, мы тут сидим, и это на базе фотографии, то, что мы бачым. Трэба было хімію развіваць, фізіку і пасля яшчэ прамысловасць, каб атрымаць фотаздымак. Таму што трэба было закрепіць фотаздымак, атрымаць, оптыка. Карацей, это тотальны прагрэс в прамысловасці і в науках, каб зрабіць фатаграфію. І я пра што кажу? Навошта это все опісваю? А ад гэтага застаецца толькі такая, это ж мастацтва, это ж магія, душа, в вачах, там што там яшчэ лятае. Пры гэтым пра гэтыя душы таксама цікава. Я са студэнтамі спецыяльна шмат разоў рабіў наступныя эксперыменты, паказваў партрэты серійных маньякаў да таго, як яны там. Вот есть, пагуліце, дарэчы, в інтэрнэце, вельмі цікава, сямейную фотаграфію Чикатило. Там, дзе ён жонка і з дзеткамі прыйшоў в ателье савецкае сфоткацца. І дзе вы там? Зеркало души. Это 100 человек, которых он забил, там 80. Нет, это все не так. Я так это не працую. На жаль. Вельмі круто было, что ты берешь фотоаппарат, и все. И ты можешь душу достать человека. Ну так, зловить. Зловить все. Не-не-не, это, конечно, вельмі субъективно. Ты сам с большего, конечно же, люди фотографуют сами себе. С большего, конечно.
як і все, што мы робім. Мы збольшого ж это робім для сябе, пра сябе, каб сабе нешта адказаць, знайсці, даведацца. Ну, это і я таму прыбіраю эту магію мастацтва спецыяльна, таму што мне здаецца, што мастацтва ўсё-такі вельмі моцна пераацэнена, вельмі моцна. Кажа чалавек, які займаецца гэтым прафесійна, да, конечно. Так. Ну, конечно. Это вельмі дарагая штука, якая патрабуе вялікую колькасць ресурсаў. Вот мы размаўлялі пра архітэктуру, да, это ж таксама частка этого. А вот калі казаць пра мастацтва, ну, добра, в царкву людзі ходзяць маліцца, для іх это важна, яны ведаюць, што вот в этот дзень трэба прыйсці. Окей, у нас есть, напрыклад, тэатр. Яго захоўваць даражэй, я думаю, в 50 разоў, чым царкву. Ну, і так а што на выніку? Я сур'ёзна. Как памеряць значнасць того, што адбываецца в тэатры? Напрыклад. А колькі каштуе будынак? А колькі ацяплення? А там велізарная колькасць людзей. То бок можна было б захоўваць 50 церкваў. Перакрыць ім дахі. Адзін тэатр. Я сур'ёзна. То бок это такія рэчы, которые цяжка памерыць. Як іх параўнаць вообще? Вот як? Ну, ніяк. Ніяк. Таму што у нас ёсць тое, пра што крытычна не разважаецца і не абмяркоўваецца, як нам вот эту магію мастацтва памераць на практыцы. Ёсць прыкладное мастацтва, там все зразумела. Вот, супер даматканы, да, як вакол нас. Эстэтычна, чалавек купіў, павесіў, захоўвае, шмат гадоў, тэхніка, наш беларускі там, не, да, арнамент. Окей, значнасць. Да. А вот з фатаграфіяй, акрамя таго, што это захавала нешта. А калі не захоўвае? Разумееце, і вот апошнія вот эти 4 гады я вельмі шмат пра это думаю. І для мяне это вялікая такая рэвалюцыя адбываецца. Ну, якая рэвалюцыя? Пачакай, ты вось літаральна 10 хвілін таму распавядаў пра тое, што калі ты ехаў, ты не разумеў, чаму там няма журналістаў, што там быў адзін, і адзіны, хто захоўваў тое, што яшчэ сапраўднае, таму што цяпер гэта ўжо не так выглядае нават. Там іншыя бабулі, там іншыя там дамы культуры ўжо гэтым займаюцца. І ты кажаш, так, і ты кажаш, што вось гэта, ну, няма ніякай, ну, типа, гэта ж каштоўнасць якраз такі гэта надае ўсё. Конечно. То бок кожная якраз хвіліна, час, вось гэта. Конечно. Тое, што я раблю, каштоўна. Ну, конечно, таму я это раблю, таму што я веру, што это каштоўна. Конечно. Всё, просто так. Але я, калі я так крытычна выказваюся, я хутчэй казаў агульна пра вот эту недатыкальнасць значнасці мастацтва. Так, этой ролі, магічнай ролі мастацтва, которая змяняе людзей да лепшага. Я бы хацеў паглядзець хоць на одно даследаванне, якое паказала, я сур'ёзна, што мастацтва змяняе людзей да лепшага. Я в это не верю, і я хацеў бы сур'ёзна паглядзець і той свет, который вакол нас адбываецца, да, гэтыя змены паказваюць, што вот так пераключаецца все. З вялікае дасягнення літаратуры і музеяў людзі звальваюцца в войны. Вот так это пераключэнне адбываецца. Тады вот этот шлях, я не ведаю, колькі мераць, 2000 гадоў, 4, там мастацтва, ну, 200, так дзе вот это? Ну, цікава, я думаю, што можа быць нехта нешта і падкіне, можа былі такія даследаванні, таму што гэта ж пытанне, вельмі ўдзячны. Пытанне такое. Вельмі ўдзячны. Давай яшчэ вернемся да паганства, да таго, як ты ездзіў, здымаў. Першае, з чаго пачалося у цябе, гэта першы як я брат. Што гэта было? Куды ты паехаў? Это была баба Катя, тогда можно просто пролечить. Когда это было «Женитьба Коймана», то, конечно же, это уже была Юрия. Тогда это была Юрия, покуль я там раскачивался. И тогда я так само вот занимался этой технологией з одного боку, з іншого боку, вот я могу рассказать, як я зароблял гроши, и як я робил паганство. Потому что у меня было 2 фотоаппарата. З одного боку это был вот прекрасный лічбовый, яким я фотографовал репортажи, які шли у газету, и в информационную агенцию, які оплачивали мне туды вандроўку. А тут у меня висел это вот Киев, который дырявый, и на стужках, и яким я фоткал и документовал. Ну, адным ты фіксаваў, вось дакументаваў чорна-белы да, Киев. А другим, атрымоўваецца, я зарабляў грошы. И вот это было таксама маё, як это лепш сказать, вот это ваганне. Ты весь час думаешь, вот тут трэба вот это сфоткать, и вот тут и ты весь час такая хаос, потому что, ну, я ж приехал, мне трэба им фотки какие-то отдать, а тут, важно, что это. Я ж приехал сюды, ну, справу зрабіць. И я памятаю Русалле, это момент, где я сказал, да, пошло на все нафиг, я фоткаю свою книжку, да, конечно, и все. И что с того часу ты просто перестал? Да, я просто уже нават не, да, конечно, я нават не брал
Ну, потому что калі ты разумееш, што важна, Угу. навошта это все, тады все прасцей в жыцці. Вот это важно. І все, а остальное адпадае. І тады уже было там розныя нейкія былі магчымасці, падтрымкі, это, трэцяе, Так. дзесятае, уже все складаецца, як это бывае в жыцці, да? Я думаю, што ў кожнага нас. Ладно, не буду казаць. Вот. Просто прыходзяць людзі, як сказаў прафесор Панасович, фантастычны чалавек, які, дарэчы, прымаў іспыт в сваім кабінеце. І ты прыходзіў, цягнуў білет, выходзіў, і все. Ему было пофіг. Ён ведаў па 4 сказах, як ты распавядаеш. Ці ты разумееш, што ты кажаш? Ему было дастаткова. Фантастычна. Ён вот тады я першы раз это пачуў і ўвесь час это выкарыстоўваў. Тэрмін называецца паглыбленне в атмасферу того, чым ты займаешься. Вот калі ты уже туды, да, вот шоу, все, прыйшоў, все вакол цябе пачынае круціцца і станавіцца тым бокам, каб ты пайшоў далей в этой конкретнай тэме і скончыў. Вот тое ж самае, мне здаецца, і тады адбылося. Вот я там колькі паўгады змагаўся, год, Угу. і все прыйшло на свае месцы. Супер. Добра, калі так хутка, чаму 3 гады? Што ты рабіў 3 гады? То бок умоўна можна ж усё адзняць? Ну там калі кола казаць, то гэта год, правильно? Але ты нейкім чынам падзяліў, ці нешта не паспяваў, ці не, як гэта адбывалася? Ну это ж цэлы, як это сказаць, это ж велізарны тэхналагічны працэс зрабіць кнігу. Кніга хутчэй за год не робіцца. Фоткі таксама. Таму што акрамя школа была вялікая колькасць аб'ектаў, жывёл. Так. Мне заняло толькі паўгады, калі я прыдумаў я фатаграфаваць жывёл. Я паўгады, можа год нават я думаў, як сфоткаць жывёл і птушак сакральных. Таму што мне было зразумела, што я хачу іх сфоткаць вельмі блізка і зрабіць іх партрэты. А я не ведаў як. І пасля, ну то што типа магчыма в зоопарк прыйсці, там, не ведаю. Да, была такая ідэя. То бок ты ад паўгады да года думаў пра толькі такое? Конечно. Ну да. Ну гэта, Ну, конечно, это вот это. уражвае. Угу. І пасля, вот калі адкрылася, што дакладна трэба вот это чучело жывёл фоткаць, все стало таксама на сваім месцы. І таксама пачалася вельмі цікавая вандроўка, таму што я пачаў шукаць уже людзей, якія робяць іх. Чучело. Все, я ўжо ўсё глядзі. Я раскажу, таму што это вельмі важная гісторыя. Так. Таму што, аказваецца, ёсць чэмпіянат свету па вырабе чучел жывёл. І чэмпіянат Европы. І в Гародні жыве фантастычны чалавек, які чэмпіён свету па вырабленню чучел. Сур'ёзна? Да, сур'ёзна. Крутой чувак. Ён, дарэчы, зрабіў все, якія знаходзіліся у старым замку. Зараз там рамонт, і немагчыма пабачыць. Вот Так. все, што было там, ад белого медведя, які з майго дзяцінства, я таксама з тых школьнікаў, які выдраў, канечне, клок белай этой шерсці бедной. Ну, стаіць велізарны медведь. Вось, ён все зрабіў. І вот тут пачынаецца, чаму я хочу вельмі цікава расказаць эту гісторыю? Не, паспрабую цікава. Таму што ён не рабіў агрэсіўных жывёл. То бок вот это все волки, которые там кагосьці... Нет, у яго былі такія расслабленыя. Філасофскія, далікатныя. Але калі мы вынеслі, я ўжо не памятаю, ці ваўка, ці гепарда, ці леапарда, тому што ён дазволіў, каб было зразумела, выносіць. Мы са старого замка выносілі вот яшчэ на тыя муры недрамантаваныя, там ставілі ці на траву, ці на самы муры, я там фоткаў этих жывёл. Да, была просто дэмакратія, конечно, тотальная. Вось, і ён кажа, а ты... Я сфоткаў з аднаго боку, ён кажа, не, ты перайдзі з гэтага, ён тут усміхаецца. І вот это была магія. То бок чалавек закладаць 2 эмоцыі в жывёлу, калі яе вяртае. Вот. А для меня это было вельмі важно. Хтосьці памірае, каб пасля аднавіцца, і вот это все склалася, тады, конечно, это сакральная жывёла. І пасля яно, каб выйсці з тэмы, таму што ўжо пачалі тэлефанаваць людзі і расказваць пра магію. Вот мне прапаноўвалі, мне здаецца, в Воложин прыехаць сфоткаць хату этого чорнага мага нейкага, які памёр, душа не дыходзіла, людзі знялі дах. І гісторыя, так. І это тая історыя, калі я зразумеў, што на эту тэрыторыю не заходжу, я не хачу, не падрыхтаваная. І трэба было выйсці з тэмы. І вот это наступная кніжка, якая называецца «Паглядзі ў вочы першабогу», яна вот менавіта пра гэта.
І чым я вельмі моцна і ганаруся, конечно, мне вельмі прыемна, што гэту назву паглядзі ў вочы першабогу, гэта прыдумаў Валентин Кудовіч, велізарны беларускі філосаф. Так, я просто так. не ведаю, які слоў падабраць, таму зрабіў паўзу, які, па-першае, прыдумаў гэту назву, па-другое, першы раз на замову напісаў тэкст, які мне казаў, я ніколі не пагаджаўся нічого пісаць. А па-другое, ён увёў беларускую мову слоў першабог, тому што ён так акрэсліў багоў, якія былі перад багамі, перад Богам у хрысціянскай традыцыі. І было складана перакласці на ангельскую мову. Пасля там таксама Рая Алексеева назвалі прэгод. Што хтосьці, хто быў перад Богам. Таму вот это для мяне быў такі выхад з этой тэмы, каб можна было крочыць далей і далей рабіць праект. Але мы яшчэ не выкрочваем з гэтай тэмы. Атрымліваецца, ў гэтыя 3 гады ты уціснуў, можна сказаць, некалькі праектаў. То бок ты адзняў абрады, з'ездзіў і для кніжкі паганства. То бок спачатку нават гэта, можа, і кніжка не павінна было быць, ці адразу павінна было? Не, конечно, я ўжо думаў пра кніжку адразу, конечно. Зрабіў вось гэту пра першабога, паглядзець у вочы пасля. Фатаграфіі, да, але кніга была значна пазней. Так, але таксама ўжо і нешта яшчэ, што ты яшчэ здымаў у гэты час? Ці вось гэта якраз вось было... я працаваў як прэс-фатограф увесь час. Займаўся тым, што мы зараз... з праектамі, вось мэты гэтыя праекты былі, так? Як наогул людзі, атрымліваецца, вось ты сам казаў, што вельмі важна захапіць гэты момант, калі нешта адбываецца, і таму ты вось вагаўся, што здымаць для СМІ, умоўна, ці для сябе. Як гэта можна было паспець, таксама вось тэхнічна, механічна, то бок стужкавая камера, гэта ж не зусім... Это катастрофа. Так. Ці было такое, што ты, не ведаю, прасіў перайсці, ці ты перабягаў сам? Як гэта наогул адбываецца? То бок мне, напрыклад, складана зразумець, як, асабліва, калі гэтыя абрады, некаторыя ж трэба хутка ісці некуды, нешта хутка рабіць, ўсё гэта паспець захапіць. Што гэта такое было? Як адбывалася? Есть 2 рэчы. Першая — это падрыхтоўка. Магчыма, это будзе для вас сакрэт, але большасць фатографаў, якія працуюць з навінамі, яны заўсёды праглядаюць фатаграфіі, зробленыя з гэтага месца перад тым, як ехаць туды фатаграфаваць. То бок ты абсалютна ведаеш збольшага, што будзе адбывацца і як. Это падрыхтоўка. Другая рэч, што мне здаецца, як сказаў Сергей Грыць, знакаміты беларускі фатограф, што навінны фатограф — это вельмі такая штучная з'ява. Ты не можаш навучыць чалавека фатаграфіраваць навіны. Калі ў цябе няма некалькі чыннікаў, напрыклад, стрэсавая сітуацыя, кантроль сябе. Это, відаць, адно з самых галоўных. Камунікацыйнасць, пра тое, што мы казалі, калі ты не можаш дамаўляцца з любым чалавекам. Вот тут мы 2 гадзіны разміналіся і рыхтаваліся да інтэрв'ю, але зразумела, што калі б мне трэба было фатаграфаваць тут, я б ніколі не пачаў сур'ёзных размоў. Я проста бы усміхаўся, піў гарбату і так далее. То ёсць пэўны набор і ведаў, і практыкаў, якія альбо прыйсці, сесці ніжэй за ўсіх. Это таксама такая... Ёсць такі прыём. Каб проста стаць незаўважным і паказаць, што ты не дамінуеш над сітуацыяй. То бок ёсць набор тэхнічных, практычных і псіхалагічных чыннікаў, якія дазваляюць табе да апошняга я веду прадказваць таксама, як будуць развівацца падзеі. Таксама, таму што ты разумееш, што яны будуць ісці вось там. А там у тебя пагорак. І проста ты не фоткаеш, як большасць аматарскіх фотографаў, яны ідуць, ідзе працэсія. І што робіць аматарскі фотограф? Перад самай этой працэсіяй всем замінаюць, закрываюць, і все яны долбяць адзінакавыя фоткі. Не. Ты просто разумееш, эту уже фотка у тебя зроблена, адна ёсць. Окей, ты перабегаеш і чакаеш проста каля пэўнага дрэва, чакаеш. Яны прайшлі, тут другая. І збольшага ты разумееш, колькі там 3-5 фатаграфій ты мусіш зрабіць, якія там блізкі план, далёкі, і все. Это тэхналогія у нейкай ступені і, конечно ж, досвед. Ты пра гэта кажаш, пра ўсё такое як тэхнічнае атрымліваецца, што абсалютна кожны крок гэта можна пралічыць і зрабіць вось тое, што дакладна табе трэба. Гэта праўда так? Нет, конечно. Просто пытанне ж пра то, як это робіцца. Я описываю тэхналогію, таму што фатаграфія — гэта тэхналагічная з'ява. Але пра вынік, это мы яшчэ не размаўлялі пра вынік.
Мы казалі як. Так. Вынік, канешне ж, непрадказальны. Тым больш са стужкай, тым больш чорна-белай, якую трэба яшчэ і праявіць, адсканаваць. Канешне. Прычым, пра што я ўжо расказваў, камера-то дзіравая. Ты нават вот ей можна паглядзець, там некаторыя здымкі на палову засвечаны, некаторыя не на палову, то бок ты ўвогуле не разумееш, што атрымаецца. Але вот ёсць это адчуванне, што ты ідзеш па той сваёй дарозе, і ты ведаеш упэўнена, што, канешне, все атрымаецца. І не было ні адной сітуацыі, калі не атрымалася. Але, канешне, я вот кажу як рацыянальны чалавек, абсолютно так. Хаця во мне большасць іррацыянального, я халерык, і калі вяртацца да паганства, то все цуды пачаліся, канешне ж, з друку кніжкі, калі друкавалі ў каўне, і з друкарні патэлефанавалі, спыталіся, што тут такая, бачыце, праблема. Вот твар ёсць, і твара няма ў жанчыны. Што рабіць? Вы бачылі, што у вас там вообще на вашай вокладцы? Бачыце, знікае, з'яўляецца. Я бачу, так. Это што там такое? Гэта прычым праўда. Это праўда, конечно. На вокладцы няма белого колеру. Тут есть срэбны і чорны. Это вот дызайнер, фантастычны дызайнер і мастак, хутчэй мастак, конечно, Сергей Шабохін прапанаваў зрабіць, і мы, конечно, не ведалі, што навошта. Ён кажа, трэба дадаць вот срэбра. І атрымалася, вот это ж немагчыма прыдумаць. Вот мы сидзім, вот зробім твар, будзе з'яўляцца? Конечно. И это вот пачалося адтуль, я сказал, да, и на тэлефануйце, я засмеялся, конечно, да, ну все круто, давайте, друкуйте, это ж паганство. А пасля пачалося ўжо на кожнае адкрыццё выставы, это быў гром, маланкі, навальніца, все по полной программе. Я уже не памятаю, мне здаецца, у Польше я сидзеў на інтэрв'ю на радыё, и вот мы сидим, у іх было окно, дарэчы, в студыі, і пачалося. Я кажу, ну все круто, спокойно. У Гародні была навальніца, таксама на адкрыцці этой выставы. Ну, и это я зараз балансую з рацыянальнасцю, што это ж, конечно же, это все про энергии, про той свет, которого не бачна, который хотелося з одного боку показаць, з іншого боку вот спрабаваць распавесці про это, то, што не можна памацаць. Але ты казаў, ну ты кажаш, што ўсё пачалося тады, калі з друку. Вось якраз мне было пытанне, няўжо нічога абсолютна не здаралася, і адразу нагадаю табе, як ты казаў, што не знайшоў камень. Вось, які павінен быў знайсці. Няўжо нічога такога... З каменём была гістарыя, это правда. Но это, я вот зараз думаю, што это было хутчэй выключэнне. Калі я пайшоў у лес, а я не распавядаю это на камеру, правильно? Не, ты распавёў, так, што типа ты не знайшоў гэты камень, але ты тут цяпер кажаш, што цуды былі ці нешта такое, толькі калі друк кніжкі. Ну, таму што, відаць, я не відаць, а, канешне, таму што я разумею, што я распавядаю пра той свет, дзе функцыянуюць пэўныя законы. І сутыкаючыся з ім, там такія правілы, і таму это не цуд, это зразумела, што так можа быць, мусіць быць, і так это адбываецца. Калі ты прымаеш это... Да, конечно. То бок, ну вот это ж, мы ж не здзіўляемся, што ідзе дождь, да, вот калі мы дамовіліся, што дождь не можа ісці, такі, адкуль вода с неба, а на што, как, хто ее туды завёз? Так, ну, типа, хто, дзе, я не бачу. Вы бачили? Нет, это цуд. Что кто-то завёз в вёдрах воду, ніхто не возіць, а она падае, а пасля зноў падае. Дарэчы, в космос улетае вода з зямлі. Калі выпараецца, так. Что непрыемна, конечно. Жартую. Так вось, і это ж тое самае. Калі ты разумееш, што это функцыянуе па такіх правілах, то для цябе это ніякі не цуд. Ну, ты прымаеш. Вот як мы размаўлялі пра ты верыш ці не верыш. Калі ты прымаеш і верыш, то для цябе гэта не цуд. Для цябе што там, ікона, якая міраточыць, і гэта ну, даннасць такая, да, это так працуе. Для человека, якого не веруючи, он, конечно, в это не верить. И он каже, ну, пришел вечером, там, накидал что-то, этот ваш. Вот, я разумею, это, вот, мне здаецца, что это так. Калі ты прымаешь и веришь, то для тебе это логично и зразумела. І якраз просто Сергей Лескіць, мы таксама размаўлялі з Сергеем пра вось гэта ці верыць, ці не верыць, але, ну, і ён таксама распавядаў, што быццам бы не, але з ім здаралась такая штука, вось ён распавёў гісторыю пра тое, што яны ехалі, ўжо там, і хмара ішла, і яны прыехалі на месца, дзе павінны былі зняць, па-моему, бабулю нейкую, яна сидзела на лавацы, і
і ён сказаў, што ўсё, камера не можа здымаць, у іх таксама стужкавая ці камера, што для яе ўжо занадта цёмна, там хмара ідзе, там наогул незразумела што. І ён сказаў, як толькі яна сказала, типа, што можна здымацца, ён сказаў, што ўсё рассеялася, святло з'явілася, яны зрабілі фоткі, яны паехалі, і адразу пачаўся проста лівень, і што дождж адразу ўсё зацягнула хмарамі. І ён сказаў, што ў такія моманты насамрэч і ён таксама пачаў вагацца. А што гэта такое ўсё ж? Я не вагаюся. Я... Не вагаюся. Нет, конечно, не вагаюся. Просто во мне таксама это ёсць. Я, відаць, этого ніколі не казаў. Конечно, ёсць. І ад бабулі, і ад маці. Маці, ну, адчуваю вельмі добра. І я. Была, напрыклад, сітуацыя, мы прыехалі з Камсамольскай правдай в нейкі колхоз, щось фотографаваць. Рыбная гаспадарка. І выходзіць жанчына, і вот она нам кажа, вы не поверите, у нас такі цуд. Я кажу, што у вас, кактусы зацвілі? Она такая, откуль вы ведаеце? То бок, да, і во мне есть трошки этого. Ну, але я в сабе это блокую, тому что это ж таксама, калі ты... Відаць, тому что я себе, можна так філасофски, потому что я себе развиваю в іншым і реалізую для людзей вот в іншым, робяць гэты проекты. З іншого боку, калі ты пачинаешь дапамагаць іншым, да, то ты выключаешь все это і пачинаешь толькі працаваць вот з этой энергіяй, якая там лечыць, вяртае здароўе і так далее. То бок во мне, конечно, ёсць, я просто это блокую. У мяне яшчэ таксама пытанне, я і у Сергея пытаў гэта пытанне, мне цікава вось да цябе, тому што наколькі ў цябе нейкія адносіны, зносіны складваліся з героямі, якія ў цябе на фотаздымках, ну, як часам асноўныя героі. Ты з імі потым мог бачыцца, ты да іх яшчэ прыязджаў, ты, можа, ім тэлефанаваў. Таму што Сергей казаў, што ён настолькі перажываў, калі нехта паміраў, што ён потым, ну, не ведаў, што гэта з гэтым нават рабіць. Вось, у цябе нешта такое было, ці ўсё ж ты, ну, не так да гэтага ставіўся? Ну, у мяне трошки іншае. Я баюсь, што ў гэтым сэнсе трошки прафесійна, як журналіст, які бачыць сотні людзей у год, тысячы людзей у год. З аднаго боку. З іншага боку, я з вялікай павагай стаўлюся да ўсіх сваіх герояў, і, напрыклад, все героі, якія в кніжцы, все атрымалі кніжкі. О, гэта, я всім развёз. Я всім развёз, конечно. То бок сам нават ехаў, уручаў. Да. Ну, так это ж прикольно, прыехаць пераночыць, там прыехаць па некай падзеі. Ну, я ж не ехаў, типа, спецыяльна. Вот я прыехаў там да бабы Каці, больше, да, палескія я здымаў, канечне ж, абряды. І таму ты заязджаеш, даеш, ночыш, выпіваеш самагон. Ну, это і прыемна. Адзінае, што я хочу сказаць, што просто немагчыма вот на такім потоку, мне немагчыма падыходзіць вельмі блізка да людзей, таму што это забірае вельмі шмат энергіі. Вельмі шмат. І я тут сябе просто абараняў ад гэтага. Што тычыцца проекта з інтэр'ерамі, то тут таксама кожны герой, а это там уже каля сотня, ці я сам, ці па пошце атрымалі, да, надрукаваны здымак 20/30. То бок я заўсёды... Ну, я думаю, што ў 90% выпадкаў я кампенсую час і увагу людзей. Ну, такая так падзяка, аддзячыць. Так. Конечно. То бок я так это будую сябе. Але, конечно, калі памерла баба Каця і захварэла, а пасля памерла, ну, для мяне это было... Это вот адзіны выпадак, калі я вельмі блізка. Я вельмі блізка. То бок, да, я быў для яе сын, это, да, яна мяне так і называла. Таму, ну, это такое супер выключэнне. І ёсць фотаздымак, пра які мы не размаўлялі і не будзем. Я просто там, дзе жанчына ідзе з тым савецкім сцягам, які я зрабіў. Так, на час секонд-хенд яна, так? Так. І вот мне таксама вельмі блізкія стасункі з Людмілай Калантай. Да гэтага моманту. Таксама ўжо шмат гадоў. Сустракаемся, тэлефановаемся. Я ніколі это не расказваю, да, вот я все думаў напісаць яе гісторыю. І вот все мяне стрымывае. Мы нарэшце зрабілі здымак разам. У меня уже есть здымак з Людмілай. Вельмі трагічная, цяжкая гісторыя. Зараз там, да, тэлефануем кожны месяц. Але это вот асобная размова. Да. І это вот два, можна сказаць, такіх выключэнні, калі у мяне вельмі блізкія і доўгія стасункі з героямі. Прапаганства. Пра гэтую кніжку. Вось глядзі, прайшло 19 гадоў. Ты часам думаеш цяпер пра гэтую кніжку? Ці думаеш ты, што мог зрабіць нешта лепш, інакш, ці нешта там дадаць, магчыма? Вось ты пра яе узгадваеш такім чынам ці не? Там толькі адно можна было, і трэба было змяніць.
Просто у меня не было адразу по-іншаму трэба было зрабіць, это выбраць іншую паперу, это все. Это калі казаць пра вынік як кніжка. Так. Это адзінае, што трэба было, конечно, зрабіць адразу, потому что унікальны аб'ект, ну і велізарны наклад быў, калі не памыляюся, 1300 ці 1600 асобнікаў. Гэта ты называешь велізарным? Для фотокнігі, конечно. Это же фотокніжка. Важно, тому що, я, наприклад, мне 1300, мне падаецца, гэта мало. А ты для кажаш, што для фотокнігі. Просто друк. Так. Для фото... Потому что, звычайна, кнігі это там 1000, а это беларуская. Ну, можна просто паглядзець по накладу. Ну, Беларусі, на жаль, амаль не выходзіць, в сэнсе аўтарскіх фотокніг. Я б сказаў, што зараз так увогуле не выходзіць, конечно. Ну, пейзажы, зразумела, там. Ну, так. Это прикладныя падарункавыя варыянты, это не то. Таму, да, это вялікі наклад. І толькі это. Але калі адказваць шырэй на это пытанне, то, конечно ж, вот зараз зусім іншы выклік з гэтым праектам, але я пакуль не падабраўся, вот там з сябрамі размаўляю, таму што зразумела, што зараз яе трэба выдаваць у зусім іншым варыянце. Там мусіць быць сайт, дзе мусіць быць все гэтыя фотаздымкі, але самае галоўнае, там нават не пра фатаграфіі, конечно ж, все гэтыя тэксты. Там мусіць быць апісанне, просто каб в адным месцы была просто вот эта мапа этого сусвету. Все традыцыі, каб кожны мог паглядзець. Таму што в кніжцы ж не просто тлумачэнне кожнай традыцыі, кожнага аб'екта, жывёлы, і все это ёсць. Это не просто фотки. Але там ж ёсць і месцы, і даты, калі адбываюцца гэтыя падзеі, і калі можна прыехаць на это абрад і просто паглядзець і паўдзельнічаць, пафоткаць. То бок, вот мара зараз такая. Не мара, я б сказаў, што это уже такое больш-менш набліжанае. І зразумел, што трэба рабіць чарна-белых, таму што я думаў, у меня ёсць каляровыя. Я думаў, што можа зрабіць больш папсова, даступна, але не, все ж таки трэба захаваць эту магію, таямнічасць, чарна-белая. Што значыць у цябе ёсць чарна-белая? Ты іх не расфарбаваў? Ой, каляровыя. Другі фотоапарат жа тут вісеў. І ты часам рабіў? Ну я ж зарабляў, конечно, большасць. І у цябе? На лічбу знятая. Ёсць жа ж каляровыя. Так. І таму было вот такое ваганне, можа зрабіць это каляровым, больш даступным. Так. Конечно, жывёл няма каляровых, але это все вырашальна. Не, стал зразумеў, што не, трэба захаваць вот эту атмасферу. Таму вот зараз, конечно ж, пра інтэрнэт. Ну, все в інтэрнэце. Каб масава, задача ж якая, да? Папулярызаваць, захаваць. Тады дзе это мусіць быць? Кніжка — это вельмі элітарная з'ява. Кніга — это не пра папулярызацыю. Потому что невеликая колькость людей. Уже выставы это збольшага і то это вельмі скептычна. Але такая масавая, это мусіць быць інтэрнэт. Атрымліваецца, ты гэта здымаў, можна сказаць, на зломе гэтых цывілізацый, як ты мусіць сам казаў часам у інтэрв'ю. Прайшло 19 гадоў, і мне зноў пытанне у працяг. Ці адбыўся гэты злом? Ці ўжо ўсё? Мы ўжо не зможам адшукаць, пабачыць тое, што ты тады бачыў, і цяпер гэта стала нечым, проста традыцыйным, каб захаваць саму традыцыю. То бок, паўтара дзеля паўтора, больш, а не дзеля нейкай глыбіні і веры. Вось так я б сказаў бы. Ужо здарыўся гэты злом, ці яшчэ ёсць ездзіць куды і што здымаць? Вось, як ты думаеш? Ну, я не казаў, што я здымаў на зломе, да? Я казаў, што я бачу в адной сітуацыі, як адна традыцыя, да, саступае і наступае на другую. Так. І я бачу это толькі в этом месцы. Пасля яшчэ я бачу в Пінску, там капалі, это вот про это, да, погружение в атмосферу ситуации. Капалі каналізацыю, мы прыехалі, і ў парку там яе пракладалі, і мы сустракаліся з мясцовым краяведам, ён кажа, ідземце, я вам штосьці пакажу. Карацей, яны разрылі капішча, і што там было цікава на гэтых капішчах? Яны выцягнулі камяні, і там былі выявы людзей, якія пасля сталі крыжам, канешне ж, хрысціянскім. І то бок ты таксама бачыш, вот яно, першыя выявы хрысціянскі чалавек вот такі, але чалавек, а пасля які становіцца крыжам. То бок это ж таксама, а это можна пабачыць велізарнай колькасці церкваў на Палесе. Это ж з капішчаў камені куды ішлі. Просто трэба ведаць, якія. Вот у мяне было некалькі фотаздымкаў, трэба, дарэчы, адшукаць.
Дзе мне просто кравет паказвае, вот глядзі, вот з капішчом, вот. То бок это застанецца, ну, надоўга, да? Ну, як это мінімум, пераход. так, Да, так это надоўга. Пра нематэрыяль тут цяжка. Мне здаецца, што ўсё ж такі амаль усё это ўжо перайшло в традыцыю такую, якую, як лепш сказаць, в купальні. У купальні? Ну, так в шырокім сэнсе купалі. Дзе все зразумелі. Адзелі вінок, купацца, дзеўкі, агонь, это, скакаць, всё. Что это? Что там сярэдзіна, чаго там, ноч, купальская. Ну, я про это. Хутчэй это просто, ну, прикольно, паскакаць праз вогнішча. Такое купалі в глобальным сэнсе. Ці з усіх гэтых абрадаў, якія ты здымаў, ці з'явіўся ў цябе нейкі, ну, любімы, так скажам, які цябе найбольш уразіў, хутчэй, вось так. Вось ты найбольш пранікнуўся гэтым усім. Было такое, што ты такі ніфіга, так вось так бывае, што вось і... Яны збольшага альбо былі зразумелыя, да, як вот купаллі ці каляды. Ну так. Да. Конечно, дзіўны, я б вызначыў толькі два. Дзіўны это куста, таму што ён сам па сабе, ну, это, конечно, вар'яцкі. Калі традыцыйны, да, дзеўка, якую апраналі у лісце, пасля этой лісце раздзіралі, а ў дзеўкі яе ж так пасак збіралі. А при этом ее нема бацькоў, але при этом в канцы это все з'е здзіралі, яна відаць благолая. То бок, ну, мягка кажучы, абрад аўтэнтычна выглядаў, мягка кажучы, не цывілізаваным. Калі ты прачытаеш, візуальна это не так, просто сам апрануты. Это мне здаецца, што это ўвогуле адзіны абрад на Беларусі, дзе чалавека, да, ператваралі вот у расліну. Потому что у жывёлу, зразумела, да, ёсць, а вот у расліну это, відаць, адзінае. А другая это, конечно, вот перанос свячы, тому что я ніколі не бачу, каб падчас хоць якога абрада людзі ішлі па даматканых рушніках. Это вот, ну, это велізарны сімвал, да, тое, што так зберагаецца ў куфрах, недатыкальна, белае, і тут па ім ідуць нагамі, вот это для мяне быў таксама такі шок. Это быў шок. Мы паехалі здымаць у Гомельскую вобласць у жніўні, калі мы там былі, у жніўні, по-моему. І мы заехалі ў першую ж вёску на Гомельшчыне і пабачылі на вуліцы жанчыну, яна ехала на ровары. І мы спыталі там, ці хто тут, дзе можна з кім паразмаўляць. І яна сказала, у мяне ёсць бабуля, яна старая, з ёй можна паразмаўляць пра вёску, там всё распавядзе. І мы прыйшлі размаўляць, ну, я прыйшоў размаўляць з ёй, а ў яе свяча стаіць. І я такі, ну, красі, размова у нас трымалася, атрымліваецца, амаль што ўсё было пра гэтую свячу. Вау. Я не ведаў, што яна там ёсць, і я просто трапіў. І яна кажа, яна распавяла, што ў іх у вёсцы 3 свячы. Яны ўвесь час мяняліся хатамі, ну, то бок, хто насіў да сябе. І вось так кожны год 3 святы, якімі яны гэта рабілі. І, ну, і для мяне гэта таксама такі шок быў. Яна распавядала, як яны праходзілі, то бок, яна ўсё это распавядала. А я, ну, гэта максімум там нешта мог прачытаць, нешта даўно некалі. А цяпер гэта вось чалавек кажа, што гэта і ён у гэта верыць, і гэта захавалася, она сказала, што вось ужо проста няма людзей у гэтай вёсцы, таму перасталі вадзіць. Але сказала, дзе яшчэ гэта 2 іншыя свячы. І мы у адной хаце напрасіліся да яшчэ адной жанчыны, каб зняць хаця б свячу гэту, ну, каб зразумець. І яны, ну, і нават выглядаюць, канешне, ну, мяне гэта вельмі ўразіла. Вось ты сказаў пра яе, і адразу згадаў, гэта было літаральна вось пару месяцаў таму. Трэцюю свячу ў гэтай вёсцы не змаглі, там хата ўжо ніхто не жыве, яна была зачынена, але там вось таксама свяча. Так. І вось яны, так. І што яна яшчэ распавяла, вельмі цікавае, што цяпер яны не возяць свячу, таму што мала людзей. Але вось у гэтае свята, калі вось яна, свяча, яе свяча, гэты абраз у ейнай свята гэтага абраза, то яна робіць усеношную у сябе дома, і да яе прыходзяць суседзі, і з ёй разам святкуюць, моляцца і гэтак далей. Ну, для мяне гэта таксама, вось проста... То бок свячы ўвогуле не было, да? Не, свяча ёсць, яны проста ў гэтай хаце перад свячой сядзяць усю ноч там моляцца. Нет, свяча это ўжо абраз? Абраз, так. А, нет, тады свяча была. Так, я разумею, што свяча гэта свяча. То ўжо ўсё свяча стала нават абразом. Ну, вот. Не, свечка таксама там была. Так, свечка стаіць. Просто, ну, типа, калі яны распавядалі пра гэта, мне падалося, магчыма, гэта мне так падалося, што ўсё ж галоўным гэта вось гэты абраз і свята. Але, нет, свечы былі. Яна бачна, што палец. Зразумела, што для іх уже это больш важна. Там, ну, вот, адбылося.
Так і вось ты сказаў, я зразумеў, што сапраўды, што магчыма ўжо адбылося і што ну вось таксама што з гэтым будзе далей не зразумела. Праздник. Ну што, ну сур'ёзна. Не, ну гэта ж таксама можа проста знікнуць і ўсё. Ну я в этом сэнсе спакойны, конечно. Таму што ты паспеў гэта... Не, так не пра мяне, ну это ж пакуль это камусьці трэба, камусьці мае сэнс, хтосьці в это верыць, тады это захоўваецца. Это ж про это. Угу. Мы ж не это самое, не плачем, что больше нема коней и вазов, да? Ну, можно таксама плакать, ну як это, целый накірунак дзейнасці знік. І таких мільён розных рэчаў. Ну так развіваецца. І вёска знікне. Ну, той, што мы бачым. Ну да, ну так яна ж на наших вачах знікае. Ну, гэта праўда, так. Просто таму, што, вот мы казалі про культуру і рэлігію, таму, што на шчасце, это дрэнна для нас. Вот мы сидим, вот про што мы разумеем, да рэч, да. Дрэнна для нас, мы такія вот гарадскія, да, типа, как это, вот, знікаюць эти ручнікі з хат. Ну это же круто для бабуль. Узровень жыцця расце, яны нармальны ремонт зрабілі. Правілі газ, ваду, ацяпленне, ім прыехалі ты шпалеры пераклеілі. І для іх это, ну да, там поругаліся, штосьці павесілі назад, большасць не павесілі, окей, знікла. Але, ну, это натуральны працэс, які немагчыма спыніць. Ну, так это ідзе, і таму это натуральна. Вот, калі паглядзець на наших суседзяў, то бачна, як это будзе развівацца. Это не развіваецца так, што знікае вёска, і тут, типа, пустыня, всё. А все поехали жить в город. Не так. Просто уровень жыцця на вёске вырастае, амаль даганяе гарадскі, такія самыя дамы, і все жывуць больш-менш аднолькава. Вот так это адбываецца. Угу. Калі не будзе ядернай вайны. Да? Тут в пэўны момант адбудзецца штосьці такое. Малыя вёскі знікнуць, вялікія будуць буйнець, і дарастуць да нейкія лагічныя, да, там адкрыюцца крамы, а там, дзе не, ну там, ну как жыць? Без школ, крам, так. аптек, лекараў. Ну, это ж все, ну, это непросто. Ну, я тут так згодны, і бабулі часам і кажуць, што ну, папросіш, пакажыце там, ці нешта засталося у вас там уже старое адзенне, і на такія, боже, да я давно там усё парвала, да і там, ну, падлогу мыла, ці нешта такое, там уже давно выкінулі, нікому гэта не трэба, зараз пайшоў там вось у краме, набыў усё. І, ну, цяжка, так... прасцей жыць. Так, да, нам так. прасцей, значна прасцей, конечно. Ну, але ну, з іншага боку, так вось цяпер быццам і падаецца, што, блін, як яны не разумеюць, што гэта вельмі... Ну, іх шмат было, вот як тут. Так. Іх же было шмат. Так. Ещё зіму ткалі, захоўвалі. Яшчэ той бабулі засталося ад папярэдняй. Ну, типа, цэлы куфар. Так а што это? У всіх ёсць. Ну, як у нас, да, вопратка ёсць, ну, типа, ну, што, ты ж не захоўваеш джинсы, якія насіў 50 гадоў таму. Нет, они просто выкинулись. Какие там джинсы? Мне здаецца, ну, это прикладно то же самое, потому что для іх это было абсолютно натуральное. Але, да, ну... Прадукт іх жыццядзейнасці. Вот ён ёсць. Ну так, але... Нічого не было. Рабілі гэта сваімі рукамі, а так, ну, і... А мы, на счастье, можем купить. Да, это правда. Не, ну, ты можешь так само рабіць руками. Вот мы казали про окна, да, вставлять. То есть можно пайсці сабе зрабіць руками на, что там, з льну матэрыял, і з яго пашыць сабе штаны. Ну, ты ж не будешь, это тяжко. І ну, невыгодна, так. і лён колецца, як его носіць. Ну, то бок, просто, на жаль, ці на шчасце, ну, это такі натуральны працэс. Мы ж хочам жыць выгодней, прасцей, каб нам было комфортней, з максімальна магчымых. І вот таму это лагічна, што так это адбываецца. Ну, з іншага боку, гэта якраз вось, мастацтва тое самае, гэта ж усё вось гэтыя рэчы, якія знікаюць, да. Іх становіцца ўсё менш і менш, і яно зроблена сваімі рукамі, то бок гэта, ну, людзі рабілі нейкае мастацтва. Вось, мне здаецца, это вот такая велізарная памылка тлумачыць мінулае праз рэальнасць цяперашнюю. Яны не рабілі мастацтва. Ну так. Какое мастацтва? Што насіць? Яны рабілі вопратку, яны рабілі сабе ручнікі, яны рабілі сабе, да, чтоб висело хоть что-то, потому что, ну, облезлые хаты были, ну, что-нибудь повесить, ты шпалер не было, чым яны там бедным хто глінай замажа там трошки, а так вот повесили, пригожа. Какое мастацтва, выживали. Ну, это просто так, мы пасля позмагаемся, конечно. Зала пытання. Вось, таму, нет, ну, какое мастацтва? Ну, так, это атрымліваецца, вось мы на гэтых глядзім скрозь. Дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, якое яны мы вымушаны былі рабіць, таму што не маглі з аднаго боку купіць, з іншага боку не было ніякай вопраткі в продажы. Мой бацька
яны жылі на хутары, да, як вся заходня, ну там вся большасць заходняй Беларусі. Мгм. Мой бацька не хадзіў зімой у школу. Чаму? Правильно. Потому что ты фиг дойдешь. Потому что не было абутку. Я Ноль так, абутку. так. Мгм. Мы нават про это не можем подумать, как это. Ну, так. Типа, так не было абутка. Он кажет, как я пойду 7 километров по снезе. Мгм. Вот и отказ. Так а какое мастацтво? Ну, для нас бы чоботы зараз, конечно, мастацтво. А для іх это просто только в школу сходить. И то не было, не ходили. Вот и... А тады пытанне вось про наступную тэму, навошта ты гэта тады здымаеш? Ага. Это моя социальная отказность. Якую я сам себе придумал. Перад сабой у першую. Конечно. Ага. Ну, просто мне Стоп, я падаецца... спачатку скажу, што Да. мы зараз будзем размаўляем пра беларускі народны Традыцыйны інтэр'ер. беларускі традыцыйны інтэр'ер. Вось мы дамо спасылку таксама на гэта аккаунты ў інстаграме і ў тыктоку я бачыў, так? Да, тикток, конечно, суперсила. Пропаганда белорусского мастацтва, это, конечно, все в тикток. Ну, я не жартую. 1 миллион проглядывал. Ну, так, Так. конечно. Не, серьезно, я полечил, Да. просто охренел. 1 миллион. Какой Инстаграм? Угу. Ну, просто тяжко поверить. Угу. Это я же про бабулек каких-то, не про распаковку, что там снимаю, да? Да, тикток — это страшная сила. Ну, слухай, гэта таксама своя асаблівая распакоўка. Ты адчыняеш дзверы і распаковваеш вось хату, ўнутранасці хаты? Конечно. Ну, только, типа, вельмі экзотичная распаковка. Так, дык чаму гэта ты вырашыў зняць? Што ты Это моя социальная отказность, потому что себе? я просто фотографуючи, до речі, паганства, вот я зараз шкадую, что да, я быў уже таксама там, в десятках, сотнях домов. Калі вандруеш, там заходзіш, калі калядкі, так ты всю вёску праходзіш, ты ж бачыш, што внутры, ты бачыш так, вау, ну часу ж няма, ты ж мусіш ісці і дакументаваць. І это все заставалася в галаве, што вот ёсць інтэр'ер, ёсць візуальная культура. Які інтэр'ер? Пласт, які на тваіх вачах знікае. Але ён не задакументаваны, сфотаграфаваны, і в прынцыпе, калі ён знікне, то ён знікне. Ён застанецца, магчыма, в некалькіх тых самых навуковых працах. Да, вот зараз выйшла кніжка пра фотаздымак в традыцыйным інтэр'еры. Яшчэ, магчыма, ёсць нейкія навуковыя працы, якія в кніжках пакуль яшчэ не аформлены, пра то, як выглядае. Але весь гэты свет, всё, хана. Для масавага, да, гледача, з аднаго боку, з іншага боку, для прафесіянала, ён назаўсёды страчаны будзе. І вот я, разумеючи эту свою социальную отказность, что я бачу, я разумею, я могу, взял на себе этот крыж. И пасля была прапанова великого международного проекта, который был прапановать тему в Беларуси, и я такой, конечно, глядите, вот, супер тема. И тогда я пачаў. И что это был шок. Это был 18-й год. Угу. Я приехал в погост. Так. Да бабы Каці, конечно ж. І памятаючы, які там 8-9 год, калі я фотаграфаваў паганства, прыязджаў на все гэтыя святы, я прыехаў і кажу, ідземце па хатам. Яны кажу, па якім? Амаль вся цэнтральная улица памёрла. І вот это было для мяне не просто, только в сэнсе. Як это? Все, приехали. Вот калі зараз прыехаць в пагост, там толькі 2 жылыя хаты на вот этой основной улице до клуба. Может, 3. Все, пусто. А про тыя, якія побак, вот это, да, навокал там, вот так. И это был просто, что? Потому что я был упэўнены, вот мы зараз будем ісці, як вот каліны там, да, з Юріем, это кожная хата, все. И вот тады мы пачалі ездить. И трэба было уже ездить по соседних вёсках, там в кожнай вёске шукать, домаўляться, приезжать, заходить. Вот так это возникает, с такими темпами. И зараз пэўна, ну, не большасць, это цікава. Ну, я б сказаў, што большасць, відаць, бабулі, якія фоткаю, уже памерлі, да. Для мяне было вельмі прыемна, што я паспеў зрабіць выставу в пагосце. І зараз яна называецца «Мой пагост». Мне захаваўся з адкрыцця плакат. Ён намаляваны ў гуаш'ю. Выстава Андрэя Лянкевіча «Мой пагост». Там вісеў. І это было надрукаваны вялікім памерам, где-то 1,5 метра на метр, фотографии вот из этих интерьеров, и я шурупами прикрутил до этого самого, до плота, и вот на галоўнай этой улице на нейкае свята у пагосці мы адчынілі. Я привез там 4 ці 5 бутылек шампанского, разливали, мы там на гармонику играли. Это было, конечно, так сказать, прямая идея. Вот это было, да, прикольно.
Я наконт яшчэ інтэр'ераў хацеў спытаць, што для цябе традыцыйны інтэр'ер. І калі ты ідзеш вось па той самай вёсцы, калі ты распавядаў, што там ідзеш там умоўна з хаты ў хату, там жа ты можаш пабачыць абсалютна ўсё рознае. То бок ці цябе цікавіць менавіта інтэр'еры, вось тыя самыя рушнікі, якія-небудзь фіранкі, што гэта, што ў гэтых інтэр'ерах ты бачыш? Ну да, збольшого это, канешне ж, пра што мы казалі, дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, але першае это, канешне, вокны. Я адразу гляджу на вокны, і это ўжо першая прыкмета. Калі яны не пластыкавыя, не памяненыя, то 99%, што в хаце не было магчымасці зрабіць рамонт, а это значыць, што захаваныя хаця б там з 60-х, з 50-х шпалеры часам, да, і будуць вісець фотаздымкі, будзе шмат і таго, што мне цікава. І это вот таксама такая парадаксальная і сітуацыя, што мне сапраўды трэба, каб людзей не было грошай, каб яны маглі зрабіць рамонт, абставіць, змяніць і жыць нармальна. І вот это трагедыя, да? Потому што я шукаю я шукаю тое, мы, напрыклад, былі в хаце, дзе быў земляная падлога. Вот это адна, правда, скажу, больш не бачу. І это, конечно, не, зараз мы былі яшчэ в адной. Две. То бок шукаеш, чым калі, да, вельмі прымітыўна казаць, чым горш, чым прасцей людзі жывуць, тым лепш. Таму што захоўваюць прыкметы часу, якое сцірае, да, вот заможнасць, якое сцірае, магчымасць зрабіць рамонт. І, канешне, чым больш вышыванак, чым больш аўтэнтычнай мэблі, лавы, ікон, канешне, тым лепш. Таму што і вот это я укладаю в традыцыйны інтэр'ер. Тое, што было да магчымасці прафесійна з дапамогай фабрычнай вытворчасці змяняць свой быт. Добра, і як ты таксама вось рухаешся ў дзверы, як гэта таксама адбываецца? Ну, ты кажаш, што ты можаш прайсці там па вёсцы, шмат там пагрукацца, ты заходзіш, я хачу там вас паздымаць, яны кажуць, ну ідзі здымай, там нічога няма. Ну я нічога вас не хачу здымаць. І ідзеш у наступную, ну як гэта таксама ось мяжа не пакрыўдзіць ці папрасіцца, як вось са здымачом зайсці наогул? Ну, тут два адказы. Першае, як я іду, я ніколі не іду сам, заўсёды ідзе праваднік, якім ужо дамоўлена, ён дамаўляецца, яго ведаюць, тады дзверы адчынены, нічога не трэба тлумачыць, 10-15 хвілін, там не трэба 20 максімум, нават менш, каб адзняць. І другое пытанне, якое было, вот, падыходзіць, не падыходзіць, так я заўсёды, мне нічого не каштуе пафоткаць. Просто за павагі да людзей. Ну, конечно, я паздымаю. Нават калі я ведаю, што я не выкарыстаю этой фатаграфіі, але просто за павагі да людзей, яны ж мне впусцілі, прапановваюць. Ну, конечно, я просто... Хаця партрэт зраблю, які пасля надрукую і адпраўлю, да? Ну, это ж мне не цяжка, это ж не на стужку. Вось. Але вот тое, што я хацеў дадаць наконт традыцыйнага інтэр'ера, я зрабіў нейкім сэнсе памылку ў самым пачатку, калі думаў, што мне дастаткова зрабіць партрэт в этом інтэр'еры. Як выглядае чалавек, які сядзіць в адным, ці там в двух... Звычайна, это ж некалькі толькі пакояў, да? Так. І толькі там, я думаю, што 2 гады пасля фатаграфавання я зразумеў, што я вельмі шмат страціў. Таму што я канцэнтраваўся толькі вот на некалькіх здымках, на некалькіх сітуацыях. І пасля я пачаў працаваць, зноў лагічна, да? Як сканер. Я сканую татальна быт, які я заходжу. Мне трэба зняць усё. Ад ежы, якая стаіць на кухні, скончваючы, конечно, шпалерамі, мэбляй, падлогай. То бок на фатаграфіі, в прынцыпе, можна убачыць цалкам хату. Зараз апошні год я яшчэ фатаграфую, як выглядае хата звонку. То бок можна будзе рэканструяваць, калі патрэба, поўнасцю, тое, як это выглядала. Тлумачу чаму. Калі я пачаў фатаграфаваць, я сказаў, што прыдумаў сабе ту адказнасць, але адказнасць была не толькі перада мной, але каб пакінуць магчымасць пасля прафесіяналам рабіць даследаванне візуальнае. Напрыклад, не існуе ні аднаго даследавання і ні адной кнігі, як выглядала мэбля в беларускай хаце. Вот просто. Як выглядалі шпалеры, якого колеру былі шпалеры. Да? То бок мы типа ведаем, все былі вёскі, але прафесійна, хто рабіў лавы, якой яны былі вышыні. У лавы быў
ззаду, да, вот, як, спінка, так. ці не была. І так далей, так далей. Нават такія простыя прымітыўныя рэчы мы-то яшчэ бачылі, а наступнае пакаленне ўжо нават не ўбачыць. То бок, каб пакінуць эту магчымасць даследчыкам пасля, проста па фатаграфіям ўжо зрабіць даследаванне. То бок, это такая задума, глыбокая. Таму што я таксама фатаграфую, конечно, як выглядаюць іконы, як вісяць фатаграфіі, як яны стаяць в сервантах, як самыя тыя серванты. І што важна з праваднікамі, што, вот, напрыклад, з бабай Каці это было заўсёды, яна ж нікога не папярэджвала, яна была супер аўтарытэтам. Адмовіць ей было немагчыма. Это было так, што яна нікому не тэлефанавала, ні з кім не дамаўлялася, просто ногой, да, дзверы адчыняліся. І для мяне это была фантастыка, таму што ўсё як аўтэнтычна, непадрыхтавана захоўвалася, вот затым, можна сказаць, брудам, да, вот таким в двукоссе. Бруда ніколі няма в хаце. Весь час все это прыбрана, дагледжана. Але мне трэба было, каб вот гэты стол захаваўся з ежай. Вот, да? Вот як влышкі выглядаюць, відэльцы, чым яны ідуць. У нас што ёсць пра культуру, да? Кулінарную, вёскі, штосьці. Маю на ўвазе відэльцы, влышкі. Так. Таму што все зроблена збольшу, да? Альбо это алюмініевае. І вот час же праходзіць, все это выкідаецца на сметніцу, знікае. І таму вот мне падалося, што я прыдумаў сабе эту ролю, і вот пока іду по таким шляху, каб скончыць это, конечно ж, не кніжкай, таму што вот, я там, калі з сябрамі абмяркоўваю, таму што кніжка это вельмі элітарны прадукт, які зноў жа трапіць да невялікай колькасці людзей. А каб скончыць это онлайн-архівам, адкрытым онлайн-архівам, каб кожны мог спакойна глядзець па мапе Беларусі, вандраваць з заходняй в усходнюю, глядзець, дзе што, як выглядала, спакойна дадаваць свае фатаграфіі, каб это просто захавалася вот в такой вялікім архіве, бібліятэцы візуальнай традыцыйнай культуры быту. А колькі ты ўжо аб'ехаў, і ці ёсць у цябе і на гэта план нейкі, што ты хочаш аб'ехаць кожны рэгіён Беларусі, хаця б там нейкім чынам, ці у цябе ёсць канцэнтрацыя пакуль на нечым там, на Гарадзеншчыне, на Палессі, напрыклад? Ну вот калі лічыць Палессем, да, все ад Берасця да Гомелю, ну, это, да, это, ну, у вас же была передача, да, і там таксама, там адказ такі, а пачынаецца, відаць, ад Салігорску, наколькі зразумеў. Так, да? так. Окей. То бок, калі это Палессе, то я думаю, што 90% на жаль фотак з Палесся. Чаму на жаль? Ну таму што заходні інтэр'ер это абсалютна іншае, это татальна іншая культура. Гэта альбо зелёны, альбо, я б сказал, блакітны колер, калі вот еще аўтэнтычна не са шпалерамі. Мастацтва вісіць такое купленае. І нема такіх велізарных, вывешаных у ряд фатаграфій. То бок, это абсалютна іншы падыход. Таму, вот, ну, і таму, калі хтосьці з заходняй Беларусі нас слухае і можа запрасіць, то я з задавальненнем, конечно, прыеду, каб паглядзець не вот это свята колеру, а абсалютна такі у параўнанні, конечно ж. Пастэльны, спакойны інтэр'ер. Так. Да, ён зусім іншы. Мне адразу ўзгадалася, ведаеш, зараз часам магу праглядаць там хаты нейкія на куфары, і там вось некаторыя хаты якраз там, калі паставіць, напрыклад, ад 0 до $1000 у продажы, там вось фоткі ёсць знутры гэтага інтэр'ера, часам вось старога. І я памятаю, там была вёска Морач, там просто прадавалася хата, і яна была цалкам уся завешана, просто уся. Я не бачыў такога ніколі, гэтую хату там прадавалі, прычым вельмі дорага, там можа за 30, за 4 тысячы, але яна выглядала, я не ведаю, сапраўды як музей. І гэта, канешне, нейкі космас. І я вось адразу ўзгадаў пра тое, што можна ж там нешта пакласаць, калі нешта там папрасіць, можна там сфоткаць перад тым, як прадасцё, і там усе ўжо, ну, звычайна ўсё выкідаюць. Новае, хто заязджае, звычайна. Ну, мне, на шчасце, такіх хат вельмі шмат. В праекце сфотаграфавана, в сэнсе з жывымі людзьмі, так. якія да гэтага часу жывуць і, дарэчы, ткуць. Да. Добра, а яшчэ тады пытанне, ты кажаш, што не ведаеш, ну, скончыцца сайтам, але ці ёсць па часе нейкі канец праекту, таму што ты казаў, паганства скончыў гэтай кніжкай, а ці ёсць нейкі канец вось гэтага праекту? Ён вельмі хутка, дарэчы, будзе, ён не звязаны ніяк з маімі жаданнямі і магчымасцямі, ён звязаны з наступным, калі мы на Берасцейшчыне прыехалі ў вёску,
з мясцовым, да, краязнаўцам, дзе ён ведаў 3 хаты. І все этой бабулі памёрлі, і мы не сфоткалі нічого, праехаўшы 50 кіламетраў. Вот тады я першы раз адчуў, вот што, вот ён канец. Уже я пачынаю бачыць канец праект. Ты, ну, фізічна, ён Так. вельмі просты. Да, это был такі шок, потому что, ну, это был первый раз. Ничего, вы не сфоткаем в целой вёске. Все? Да. Пусто. Вот. Я не ведаю, я ж не супер демограф, але я думаю, что это некие 5, ну, максимум там 10 годов. 10 годов нават не. Ну, вот это, потому что это поколение просто. Это ж поколение, оно заходит, все. Ремонт, продаж, перапрацоўка, и поехали далей. Я чытаў нейкае даследаванне, але гэта было, можа, гадоў 5 таму, якраз ці ЮНЕСКО, ці ААН займаўся гэтым, і яны пра Беларусь давалі прагназавалі, яны напісалі там, што да 2050-го знікнуць вёскі ў Беларусі. Вось прыкладна так. Ну, гэта было гадоў 5, можа, ці 7 таму яны пра гэта пісалі. Ну, прыкладна, якраз вось пакаленне 50 гадоў. Да, мне падаецца, што гэта вельмі блізка. Вельмі блізка. Ну, яны разлічваюцца. То, што я бачу па героях. Калі фоткі даходзяць, а ўжо людзі памёрлі. Ну, да. Таму што ім шмат гадоў. Ну, 70, 80, часам 90. Ну это дарослыя. І таксама пра дэмаграфію, вот это не... як это сказаць? Калі глядзіш фоткі, і, дарэчы, в паганстве тое ж самае, было такое ж самае пытанне на сустрэчах, на выставах, то там бабулі. Так, дзедулі. Ну, дзе дзедулі? Памёрлі вельмі... На 10 гадоў менш працягласць, сярэдняя працягласць жыцця ў мужчын, чым у жанчын на Беларусі. То бок няма. Вось. І это все на плечах жанчын. Тое ж самае з гэтымі інтэр'ерамі. Калі знаходзіш деда, вот это уже такая супервартасць. Супер выключэнне. Мне былі вельмі цікавыя размовы, дарэчы, пра рэлігію. З дзедам? З дзедам, да. 90 гадоў. Это круто было. Вось. Но мы не будем. Мне просто цікава. Ён себе хоць у нечым пераканаў? Ну, не, я смеяўся. Ну, это такая абарончая реакция заўсёды. Я смеюся, калі ёсць лагічныя... Для яго это было лагічна. Так. Было, ну, причым я ж прыходжу з павагай, я ж не... У меня няма мэты там его прынізіць і что-то там ему доказаць. Ну, нет. Ну, просто зразумела, что вот у ёсць так рэчаіснасць. Он пражыў жыццё, ему 90 гадоў. Что мне... Про что? Ну, что я, придурок, что ему тлумачить? Ну, так, конечно. Я пришел, и он пустил меня в хату, дал свой час. Ну, конечно. Я таки с повагой. 90 годов, про что? Я вон в 40 думаю уже, когда там... Не, ну жартую. Я про то, что уже, типа, вот хвороба. 90 годов, он босиком нас до этой самой. Босонож нас до машины довел. Ну, конечно, павага. Причем это ж люди пройшли просто страх. Які мой досвід? Ну, апошняе, што я хацеў спытаць, ну, другое яшчэ будзе першае пытанне, ці ты ўжо сфармуляваў нейкі новы праект, якім будзеш займацца, ці ўжо пачаў нешта паралельна рабіць, ці ёсць нешта такое, ці не? Дзе мы яшчэ можам пабачыць Андрэя Лянкевіча? Не, фотаграфічна дакладна не. Ага, дакладна не, гэта значыць, што іх і не будзе? Ну, не, традыцыйны інтэр'ер я скончу, а пакуль фотаграфічна дакладна нічого не будзе, да. А чаму? Ну, не мае зараз сэнсу фатаграфія, конечно ж. Ну, у тым сенсе, што патлумачу. Фатаграфія вельмі мае абмежаваную магчымасць распавядаць пра час. А зараз хочацца распавядаць пра тое, што адбываецца зараз. Фотаграфія, я б сказаў, што не можа. І таму фатаграфіі зараз не будзе. Ну, она не мае этой эмоцыі, чым тэкст, чым слово, конечно. Таму фатаграфіі не будзе. Я просто не магу гэта зразумець. Я не магу зразумець, чаму я магу гэта чуць ад цябе, ад фотографа прафесійнага. Ну, гэта, конечно. Так это ж я не прафесійны фотограф, дарэчы. Я ж прыйшоў з сярэды фізікі, эканомікі. Ну, я павучыўся там в Мюнхене, окей, мастацкі. І то я кінуў акадэмію. Я таму, што я б сказаў, што я хутчэй журналіст, альбо просто чалавек, які распавядае гісторыі, альбо выказваецца на нейкую тэму, да? Дзе ёсць даследаванні, дзе ёсць факты, дзе ёсць... І таму для кожнага
такого выказвання трэба свая візуальная мова альбо свая мова. І калі паганства вот чорна-белае, то зразумела інтэр'ер каляровы. І таксама я, каб было зразумела, я год шукаў візуальную мову, каб фоткаць інтэр'ер. Я купіў прафесійнае святло мабільнае з акумулятарамі, каб ездзіць, а пасля зразумела, што это не трэба. Да? То бок я рыхтаваўся, шукаў, канешне, займаўся са сваім знаёмым прафесійным студыйным фотографам, тлумачыў, як працую, як вот мне трэба вот это так зняць. А пасля я ўбачыў Зоф'і Рыдак фотаграфіі, чорна-белыя, там, да, 60-х, 50-х. І все стало на свае месцы. Окей, толькі я зразумеў, што мне трэба колер, што мне трэба час. Вот чорна-белы забірае час, да, чорна-белая візуальная мова, а каляровая пакідае. Мне трэба час. То бок так і зараз, вот калі бессэнсоўна штосьці фотаграфаваць зараз, таму што все не візуальна зараз, а в пачуццях, то тады навошта это рабіць? Ну, гэта насамрэч вельмі гучыць так, ну, моцна. Это былі вельмі цяжкія размовы з маімі знаёмымі і сябрамі, прафесійнымі мастакамі. Навошта мастацтва вы робіце зараз? Ну, для іх это быў шок, конечно, таксама. Ну, потому что... Ну, это ж простае пытанне. Ну, вот. Не, оно просто забівае, конечно, зараз. Ну, да. Цяжка это... Цяжка на это пытанне адказаць. Ну, амаль немагчыма. І таму вот я его задаю. Вот у меня аж стравнік пачаў балець. Это мне таксама хвалюе пытанне. Да, конечно. І самае апошняе пытанне, якое часам я задаю, просто магчыма, ты нешта хочаш яшчэ сам сказаць, табе цікава, ці на нейкія пытанні адказаць, і мы можам яшчэ нешта... Не, я вставляў то, што хацеў сказаць. Дзякуй вялікі за размову. Мне было вельмі цікава. Мне было сапраўды вельмі цікава. Я спадзяюся, усім таксама спадабаецца. Тым больш, ну, вось паразмаўляць з тым самым, хто да каго некалі хадзіў на выставы. Вось мне, канешне, таксама утрая было цікавей. Я вспомнил, что я хотел сказать. Так. Я, конечно, хотел падзякаваць за запрашэнне і падзякаваць, што ты пачакаў эту паузу, пакуль я адмовіўся і думаў, потому что за мяне таксама это быў вельмі важны час. Потому что я ўвогуле адмаўляюся ад всіх інтэрв'ю уже там апошнія гады, потому что а вот тут я супер, что все супала, і зразумела было, пра што мы будзем размаўляць, як мы будзем размаўляць. Таму вот дзякуй велізарна, што не абразіўся на эту паузу, а вот прайшоў час, і я, ведаеш, і все супала. Ты ж сам казаў, што ну, журналісты ну, павінны нешта ці чакаць, ці вось, ну, разумець, што можа быць не так і так. Таму мне падаецца, што тут... І самае галоўнае, мы разам хацелі падзякаваць нашим гаспадарам за цудоўную вёску. Яна будзе, дарэчы, эта прастора будзе у нас в Інстаграме. Потому что як жыць в такой прыгажосці, вот як жыць в музее, это для мяне, конечно, супер пытанне. Вот так, круто. Мы таксама дамо спасылкі на беларускую вёсачку. Дзякуй вялікі Алесе і Дзіме за то, што нас пусцілі ў сваю гэтую хату музей. Спасылкі будуць усе ў апісанні. Калі што будзем адзначаць, таксама калі будзем у Інстаграме, усе пабачымся. І дзякуй вялікі ўсім патронам, хто данасіць нам на выпускі. Вельмі важную справу таксама робіце. Дзякуючы вам мы выпускаем яшчэ і яшчэ. Все, да пабачэння. Всяго найлепшага.